На сустрэчу са старшынёй брэсцкага аблвыканкама Анатолием Лісам сабраліся больш за паўсотні работнікаў івацэвіцкай жыллёва-камунальнай гаспадаркі. Кіраўнік вобласці пазнаёміў працоўны калектыў з мінулагоднімі вынікамі сацыяльна-эканамічнага развіцця рэгіёна і, канешне, шмат увагі надаў развіццю жыллёва-камунальнай гаспадаркі. Так, за апошнія 5 гадоў у вобласць было прыцягнута звыш 17 мільёнаў еўра інвестыцый па лініях міжнароднага і сусветнага банкаў развіцця і іншых арганізацый. За гэтыя сродкі ў шэрагу гарадоў былі побудованы ці модернизованы очищальные збудаванні. Набыта новая линия для Брестского смеццеперапрацоўчага завода. Развивается поособный сбор смецця. Весь мир идет по пути, раздельного сбора. Здесь надо с населением работать. Мы средства немало вкладываем. Приобретаем, за последние годы приобрено более 30 машин для сбора коммунальных отходов, контейнеров. Тысячами мы приобретаем. Поэтому этими вопросами надо заниматься, так как вторичные материальные ресурсы захоранивать нельзя. Это тоже деньги, раз, а второе, они должны загрязнять окружающую среду. Эффективность работы жыллёва-коммунальной гаспадарки ў пэўнай ступені залежыць и от самого насельніцтва. Волнует меня последнее время, и в области, и в регионах вопросы неуплаты по жилищно-коммунальным услугам. У нас за последние годы они скопились. На 1 января более 3 миллионов рублей нам население не оплатило коммунальные услуги. Это сумма не маленькая для коммунальников. Плюс еще не платят и юридические лица, которые берут. Кто-то энергию, кто-то воду. Это тоже сумма немалая, больше 5 миллионов рублей. Над этим надо очень серьезно работать, прежде всего коммунальникам. Свае пытанні старшыні аблвыканкама адрасавалі і работнікі прадпрыемства. Яны тычыліся магчымасці мадэрнізацыі аўтазаправачнай станцыі ў Целяханах, пераезду ў іншыя памяшканні цэнтра дзіцячай творчасці і іншага. Таксама напярэдадні сустрэчы ў Івацэвічах была праведзена гарачая лінія, якая дапамагла вызначыць кола найбольш актуальных для насельніцтва пытанняў. На большасць са зваротаў мясцовыя ўлады аператыўна адрэагавалі. Некаторыя жыхары райцэнтра скарысталіся магчымасцю прыйсці да кіраўніка вобласці на асабісты прыём. Сярод іх жыхары Міхнавічскай вуліцы. У 2016 годзе ў новым квартале індывідуальнай забудовы людзі атрымалі 90 участкаў. Некаторыя з іх ужо не толькі пабудавалі ўласныя дамы, але і засяліліся ў іх. Пры гэтым за адсутнасці дарогі ў дажджлівае надвор'е да свайго жылля ім немагчыма дабрацца ні пешу, ні на машыне. Гразі, як кажуць, колена. Анатолий Лис зрабіў даручэнне мясцовым уладам. Едете, определитесь, буквально в течение, этой следующей недели, как будете обеспечивать людям, доезд или довоз их. Я абсолютно это на полном серьезе. Что если они не могут на своей машине туда доехать, вы должны обеспечить им там какую-то показать стоянку или что для их транспорта, а туда, к дому и от дома надо или их подвозить, или сделать доезд. Мясцовыя ўлады запэўнілі, што ўжо зараз знойдзены сродкі, вядзецца падбор падрадчыка і выкананне работ па ўладкаванні пясчана-гравійнага пакрыцця запланавана на красавік. Такім чынам, да мая праблема з дарогай павінна вырашыцца. Алена Ракуць, Людмила Салдзіна, Мікалай Руцкі, тэлерадыёкампанія «Брэст».